У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў чацвярга 4 студзеня. Для вас працуе Александр Баразенко. Вітаю. Лукашенко прызначыў новага міністра эканомікі. Пасаду, якая стала вакантнай пасля зняцця Александра Чарвякова, зойме Юрый Чабатар. Раней Юрый Чабатар працаваў першым намеснікам кіраўніка ведомства. Прызначаючы новага міністра, Лукашенко запатрабаваў ад яго не дапускаць прыпісак і зазначыў, што адна з галоўных задачаў Мінэканомікі ў год перад прэзідэнцкімі выбарамі, цытата, «паказаць, што лепш за нас не будзе». Сярод іншых сённяшніх кадравых рашэнняў прызначэнне новага памочніка інспектара па Віцебскай вобласці Сергея Ляўковіча. Папярэдні прадстаўнік Лукашэнкі ў рэгіёне Ігор Брыло цяпер затрыманы. Таксама Лукашенко прызначыў новага амбасадара ў Індыі і дырэктара БелАЭС. Беларусьбанк ад сёння пачынае выдаваць спажывецкія крэдыты з вельмі нізкім адсоткам. Але, як то кажуць, ёсць адзін нюанс. Крэдыт на 3 гады пад фіксаваныя 4% гадавых будуць выдаваць выключна на набыццё тавараў айчыннай вытворчасці. Пералік гэткіх тавараў зацверджаны Саўмінам. Сярод іншага гэта тэлевізары «Віцязь», побытавая тэхніка марак «Гарызонт» і «Атлант», кухонныя машыны ад «Амкадор Белвар», айчынныя газавыя пліты, ровары і міні-трактары. Максімальная сума крэдыту складзе 300 базавых велічыняў. Цяпер гэта 12 тысячаў рублёў. У Віцебску двое мясцовых жыхароў збілі пенсіянерку, каб адабраць у яе торбу з прадуктамі. Злачынства трапіла на камеры відэаназірання. 43-гадовы беспрацоўны, які раней быў пад судом за рабаванне і крадзеж, разам з 35-гадовую знаёмаю падкарауліў пенсіянерку ў пад'ездзе дому. Яны прыціснулі жанчыну да сцяны і некалькі разоў ударылі яе ў твар. Пасля чаго злачынцы збеглі, прыхапіўшы торбу пенсіянеркі, у якой былі харчы і невялікая сума грошай. Падазраваных затрымалі цягам сотняў. Ім пагражае да 6 гадоў пазбаўлення волі. Чарговае ўзгаранне пасажырскага аўтобуса МАЗ ізноў у Санкт-Петербурзе. Аўтобус беларускай вытворчасці палыхаў учора на вуліцы Руставелі. Кіроўца самастойна патушыў полымя, а ратавальнікаў выклікаць не прыйшлося. Паведамленні аб узгараннях беларускіх МАЗаў у апошнія гады прыходзяць рэгулярна. Асабліва не шанцуе транспарту, прададзенаму ў Санкт-Петербург. Праз частыя ўзгаранні ў 2022 і ў 2023 годах аўтобусы МАЗ нават на некаторы час знялі з маршрутаў і адправілі на экспертызу. Спартоўцы з Беларусі і Расіі не возьмуць удзелу ў зімовых юнацкіх алімпійскіх гульнях, што распачнуцца 19 студзеня ў паўднёва-карэйскай правінцыі Квангвандо. Пра гэта паведамілі ў прэсавай службе міжнароднага алімпійскага камітэту. Там зазначылі, што на спаборніцтвы не кваліфікаваўся ніводзін спартовец у нейтральным статусе. Кваліфікацыйны перыяд на гульні скончыўся ў снежні. Раней выканкам МАК рэкамендаваў дапускаць расійскіх і беларускіх спартоўцаў да міжнародных стартаў толькі ў якасці нейтральных атлетаў. Прычым толькі тых, хто не выказваўся ў падтрыманні вайны, развязанай Расіяй супраць Украіны, ды не звязаны з сілавымі структурамі дзвюх краінаў. Украіна і Расія пры пасярэдніцтве Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў правялі вялікі абмен ваеннапалоннымі, упершыню за апошнія паўгода. Афіцыйная Масква паведаміла, што вярнула 248 вайскоўцаў. Кіеў заявіў аб вяртанні больш як 230 вайскоўцаў і цывільных асобаў. Сярод іх абаронцы Марыуполю і Азоўсталі, акрамя таго, 5 жанчын. Апошні буйны абмен прайшоў 7 жніўня, а пасля бакі абвінавачылі адзін аднаго ў сабатаванні перамоваў. Аналітыкі Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны лічаць, што Расія выбрала час для абмену не выпадкова. Эксперты сцвярджаюць, апошнія тыдні было адразу некалькі паведамленняў, што расейцы абыходзяцца з ваеннапалоннымі, парушаючы Жэнеўскую канвенцыю. І праз гэты абмен расейцы, верагодна, хацелі прадэманстраваць зацікаўленасць у тым, каб дзеяць у межах міжнароднага права. 4 студзеня абвешчаны днём жалобы ў Іране. Паводле апошніх звестак, у выніку выбухаў на могілках у Кермане, дзе праходзілі жалобныя шэсці ў гонар гадавіны смерці генерала Сулеймані, загінулі 103 асобы і больш за 200 пацярпелі. Прэзідэнт Ірану паабяцаў пакараць замоўнікаў і выканаўцаў тэракту. Ібрагім Раісі традыцыйна абвінаваціў у выбуху Ізраіль і ЗША.
Амерыканскі дзярждэп абвінавачванні адмаўляе і адзначае падобнасць тэракту да метадаў ісламскай дзяржавы. Нагадаю, выбуховыя прылады былі закладзеныя за 700 метраў і прыкладна за кіламетр ад магілы Салеймані. Іх прывялі ў дзеянне дыстанцыйна. Генерал Гасем Салеймані камандаваў спецпадраздзяленнем корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі Аль-Кудс. Ён займаўся аперацыямі за межамі Ірану. Салеймані лічыўся адным з самых уплывовых людзей у Іране. Ён быў забіты 3 студзеня 2020 года ў выніку ракетнага удару, нанесенага амерыканскай авіяцыяй. У паўднёва-карэйскім Пусане Новы год надумалі адзначаць не традыцыйным салютам, а іншым вельмі прыгожым відовішчам. Арганізатары выкарысталі больш за 2000 дронаў, з якіх сфармавалі сімвал гэтага года – дракона, які павольна паглынае сонца. Гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Заклікаю, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.